Што са сваіх перадвыбарных абяцанняў у 2020 годзе выканаў Лукашенко? Як вядома, абяцанага чакаюць 3 гады. Не будзем чапляцца, хай будзе нават 5 год. Акурат у гэтыя дні мінае 5-я гадавіна, калі праграму Лукашэнкі апублікавала газета «Звязда». Праўда, нешта пайшло не так, і сёння месца, дзе былі надрукаваныя абяцанні Лукашэнкі, выглядае вось так. Але інтэрнэт не гарыць. 4 жніўня 2020 года Лукашенко выступіў у Палацы Рэспублікі, дзе сыпаў абяцанкамі направо и налево. Нужно защитить людей и продвигать экономику вперед хотя бы на 3-4% ежегодно. А цяпер факты і статыстыка, выключна ад саміх жа дзяржаўных установаў Беларусі. У 2021 годзе валавы ўнутраны прадукт краіны вырас на 2,3% у параўнанні з 2020 годам. Праз год меўся быць рост амаль на 3%, але ВУП скараціўся на 4,7%. Знайсці навіну з такім загалоўкам на афіцыйных сайтах яшчэ той квест. Прапагандыстам даводзілася размазваць інфармацыю, як бутэрброд з маслам па шкле. Вось як элегантна гэта зрабіла савецкая Беларусія. ВУП краіны склаў 95,3% да ўзроўню 2021 года. Згадзіцеся, гэта гучыць лепш, чым скарачэнне на 4,7%. У 2023 годзе ВУП вырас на 3,9%, але па сутнасці ён не выйшаў нават на 0 у параўнанні з падзеннем за год да гэтага. У 2024 годзе нарэшце першы рост на 4%. У першым паўгоддзі гэтага года ВУП вырас на 2%. Скажу прямо, не до жиру. У 2020 годзе Лукашенко абяцаў адвязаць эканоміку Беларусі ад галоўных гандлёвых партнераў. Тады ён бачыў у гэтым небяспеку. Итоги текущего периода показали, что высокая внешняя зависимость от 1-2 стран ставит нас в уязвимое положение, если не сказать больше. Галоўны эканамічны партнер Беларусі – гэта Расія. У 2020 годзе, калі Лукашенко лічыў такую залежнасць небяспечнай, доля Расіі ў знешнім гандлі Беларусі складала 60%. Тады лукашэнкаўцы як мантру паўтаралі, што доля Расіі павінна складаць 30%, другая траціна – гэта захад, і чарговая 30% – гэта так званая далёкая дуга. І што ж з тым абяцаннем? Праз 5 гадоў гэты паказнік дабівае да 70%. Але цяпер, як высвятляецца, гэта ўжо плюс, а не минус. Как бы образно не складывалась конфигурация в целом отношений, Россия всегда будет занимать самое ключевое место. Нехта скажа, вінаватыя санкцыі. Не без таго. Але іх уводзілі не для забавы, а за сур'ёзныя рэчы. За гвалт супраць беларусаў пасля 2020 года, за прымусовую пасадку самалёта Ryanair і за дапамогу Лукашэнкі ў нападзе Расіі на Украіну. Ідзем далей. Новая инфраструктура поставок нефти и газа, диверсификация кредитного портфеля и товарных потоков, агрессивное освоение новых экспортных рынков. За 5 год улады не тое, што не зрабілі сур'ёзных крокаў наперад у гэтым напрамку, а нарабілі шмат крокаў назад. До 2020 года было вось так. Новополоцк сегодня принял первую партию норвежской нефти. Ці вось так. Беларусь купила первую партию нефти у Саудовской Аравии. А нават вось так. Беларусь начинает поставки нефти из Соединенных Штатов Америки. Усё гэта было за 3 месяцы да абяцання Лукашэнкі дыверсіфікаваць пастаўкі нафты і газу. І што ў выніку? 90-95% нафты і 100% газу Беларусь купляе з Расіі. Гэтая крытычная залежнасць дае Маскве магчымасць быць рычагом уплыву на Менск. Тое самае з крэдытамі. Беларусь не атрымлівае заходніх крэдытаў з 2020 года. Вы видите, что творится вокруг нас. Запад опять решил все свои долги и проблемы сжечь в мировом пожаре. Новае фінансаванне забяспечваецца амаль выключна праз Расію і кантраляваныя ёй структуры. Наступнае абяцанне. Строить будем те производства, которые выпускают конкурентоспособную продукцию, приносят прибыль. Но работать они будут в равных условиях с отечественными предприятиями. Новыя вытворчасці сапраўды будаваліся. Некаторыя з іх сталі пашырэннямі прадпрыемстваў, якія даўно працуюць, але ёсць і зусім новае. У 2022 годзе Міністэрства эканомікі хвалілася новай вытворчасцю ветэрынарных вырабаў у Віцебску. Напрыклад, запускам лініі па вытворчасці ліставых матэрыялаў з драўніны ў Смаргоні і халадзільнага комплексу ў Берасці. Бадай найбуйнейшым заводам стаў беларускі кітайска-навукова-біялагічны комплекс у Пухавіцкім раёне.
Там вырабляюць кармавыя і біяпрадукты. Праект каштаваў $700 мільёнаў. Там сёлета працавала 1700 чалавек. Мы ідзем далей і недалёка ад сельскай гаспадаркі. За следующую пятилетку мы полностью завершим модернизацию села. Неперспективных сел в нашей стране быть не должно. З 2020 года ў Беларусі знікла 87 населеных пунктаў. Гэта афіцыйная статыстыка Дзяржаўнага камітэта па маёмасці. У мінулым годзе ў краіне знікла 11 населеных пунктаў. Усе яны у Віцебскай вобласці. Але рэальная карціна ў дзясяткі разоў горшая. У пачатку 25 года ў Беларусі пустымі былі прызнаныя 1395 вёсак. Але будзем аб'ектыўнымі. Улады намагаюцца рабіць многае, каб беларусы набывалі закінутыя хаты ў вёсках. І ў прынцыпе беларусы гэта робяць актыўна. Праўда, гэтыя дамы набываюцца пад лецішчы. Пастаянна там людзі жывуць рэдка. Агрогородки доведем до образцового порядка. Хай на гэтае абяцанне Лукашэнкі адкажа сам Лукашенко. Летишь сверху и думаешь, тут хозяева есть или нет? Какие хозяева? Вы поля скоро перестанете пахать. Паміж радкоў падчас такіх выступаў часта можна пачуць тое, чаго не пакажа аніводная статыстыка, ані Белта, ані АНТ. Вось як тут, пра мадэрнізацыю. Только начали, как говорится, Как эту работу. начали? В 21 году начали. Начал В с 2021 23-го. году только начали реконструкцию этих старых помещений под содержанием СНП. Для коз надо великая реконструкция, да? Восенню 23 года завяршылася будаўніцтва БелАЭС. Улады сцвярджаюць, што пры штатнай працы двух энергаблокаў БелАЭС забяспечваецца каля 40% патрэбаў Беларусі ў электраэнергіі. Вось так карціну будучыні маляваў у 2020 годзе Лукашенко. А преимущества, которые мы приобретем, помогут нам сделать прорыв в будущее. Высокие технологии, дешевая электроэнергия, электромобили. Аднак са з'яўленнем атамнай энергіі цэны на электрычнасць у Беларусі для насельніцтва выраслі. У пачатку 2020 году, да запуску АЭС, электраэнергія для жыхароў Беларусі з кватэрамі, з электраплітамі, без дзённых і начных тарыфаў каштавала вось столькі. А ў пачатку 25 году вось столькі. То бок цана вырасла амаль на 50%. Станцыя шмат прастойвае. У 22 годзе першы энергаблок спыняўся да рамонту на 198 дзён, а ў 23 на 68 дзён. Мы приняли решение об отказе в 2021 года от одноразовой пластиковой посуды и тары. Их заменит экологическая упаковка. Поддержу и другие предложения в этой области. А вось гэтае абяцанне выкананае. З пачатку 2021 года ў грамадскім харчаванні нельга выкарыстоўваць і прадаваць аднаразовы пластикавы посуд. Гаворка ідзе пра нажы, відэльцы, лыжкі, талеркі, шклянкі, кубкі, палачкі для размешвання, трубачкі для напояў, прадметы для упакоўкі прадуктаў харчавання. Праўда, рашэнне пра гэта было прынята яшчэ ў студзені 2020 году. Зрабіў гэта, дарэчы, Савет міністраў, а не Лукашенко. Но на подходе реконструкция нашей главной трассы М1 Брест-Москва. Рэканструкцыя трасы даўно вядзецца, але не ў Беларусі, у Расіі. На беларускай жа частцы рэканструкцыя да гэтай пары не была нават абвешчана. Праз 3 гады пасля абяцання Лукашэнкі Мінтранс патлумачыў, што рэканструкцыя М1 увогуле не плануецца. Дзе-нідзе праходзяць дробныя рамонты, бо сітуацыя настолькі жахлівая, што пра яе не баіцца казаць нават БТ. Но лихачить на маршруте с препятствиями приходится уже в паре километров от Минска. Але дзеля справядлівасці дадамо, што існуе дзяржаўная праграма дарогі Беларусі на 21-25 гады. Напрыканцы ліпеня ўрад павялічыў яе фінансаванне з амаль 10 мільярдаў рублёў да 11,5 мільярдаў. Знаковыми объектами станут скоростная электричка в аэропорт через наш парк Великий Камень и трассы городов-спутников. Это придаст им совершенно другое развитие. Праект хуткаснай электрычкі ў аэрапорт за 5 год так і застаўся на паперы. Мінула 5 гадоў ад абяцання. У чэрвені ўлады заявілі, што праект можа быць рэалізаваны праз 3-4 гады. В будущей пятилетке средняя зарплата вырастет в 2 раза. Не в 5 и не в 10, только в 2 раза. У 2020 годзе сярэдні заробак у Беларусі складаў 1254 рублі, або 520 амерыканскіх даляраў па курсе на той час.
Гэта звесткі Нацыянальнага статыстычнага камітэта Рэспублікі Беларусь. Праз 5 гадоў сярэдні заробак у краіне па стане на чэрвень склаў 2717 рублёў. Па курсе за чэрвень гэта 899 даляраў. Але не хлебам адзіным жыве чалавек. Было ў 2020 годзе і багата абяцанняў іншага кшталту. Музыканты будут и дальше писать песни. Дзясяткі музыкаў, мастакоў і пісьменнікаў мусілі пакінуць Беларусь пасля 2020 года. Улады пачалі абвяшчаць экстрэмісцкім усё, што ідзе ўразрэз з лукашэнкаўскай ідэалогіяй. За краты трапілі музыкі гурту «Торбэнд». Гэта моя зямля, ты маіх бацькоў. Гэта моя зямля, ужо спакон вякоў. Картины переживут людей и будут радовать многие поколения. У 22-м годзе мастаку Алесю Пушкіну прысудзілі 5 год турмы за партрэт антысавецкага падпольшчыка Аўгена Жыхара. Раней гэты партрэт неаднаразова выстаўляўся ў Беларусі і за межамі, і беларускія мытнікі не мелі праблемаў, прапускалі яго праз мяжу туды і назад. У ліпені 23 года Алесь Пушкін памёр у гарадзенскім шпіталі, куды яго прывезлі ў непрытомным стане под конвоем з турмы. Символы, как часть истории и культуры, никто не запретит и не забудет. Суды за бел-чырвона-белую сімволіку або пагоню, якая афіцыйна знаходзіцца пад аховай дзяржавы, сталі ў Беларусі масавымі. Пагоні на кепцы – у турму. Пагоні на тату – у турму. Абяцанне не забараняць сімволіку прагучала ў жніўні, а ўжо ў лістападзе Лукашенко абяцаў зусім іншае. Мы уберем эту фашистскую символику из нашего общества. Сделаем это красиво. 1 жніўня споўнілася б 36 гадоў Раману Бандарэнку, мастаку, удзельніку пратэстаў супраць фальсіфікацыі прэзідэнцкіх выбараў 2020 года. Рамана пабілі, як мяркуецца, сілавікі, якія зразалі бел-чырвона-белыя стужкі ў двары дому на вуліцы Чарвякова ў Менску. Праз дзень ён памёр у шпіталі. Таксама ў жніўні 2020 года Лукашенко заяўляў, што па Гомельскай вобласці гойсаюць баевікі ЧВК Вагнера, якія хочуць дэстабілізаваць абстаноўку ў Беларусі. Іх мелася быць каля 300 человек. Сегодня поступила информация о еще одном отряде, который переброшен на юг. Это мы должны, когда идет уборка, когда мы же у вас ничего не просим, мы должны бегать и их ловить по лесам. Мы же их всех отловим. Пайшоў 6-й год, як у гомельскіх лясах сотні вагнераўцаў хаваюцца ад беларускіх сілавікоў, каб у адпаведны момант дэстабілізаваць сітуацыю ў Беларусі. Абяцанне іх вылавіць таксама засталося нявыкананым.